Ты прыходзіш у сябе. Халоднае святло б'е ў вочы. Цела ледзь слухаецца, у галаве туман. Побач цішыня. І нешта, ці то станцыя, ці нешта ў ёй, сочыць за табой. Гэта дэма гульні Lonely's Place, навукова-фантастычны імерсіўны сімулятар ад беларускага распрацоўшчыка. І тут распрацоўшчык літаральна адзін чалавек. Ён працуе над гульнёй з 22-го года, і тое, што ўжо зроблена, тытанічна. Па сюжэце ты прачынаешся на станцыі Касіпея. Вакол мутаваўшыя супрацоўнікі, шалёная сістэма бяспекі і ніякіх адказаў. Усё прыйдзецца разграбаць самому і выжыць, калі атрымаецца. Калі ты той самы дзед, які любіць старую школу, гэта гульня можа цябе зачапіць. Узроўні тут можна праходзіць па-рознаму, залежаць ад гульца. Псіёнікай ці праз стэлс узлом, ці кулакамі з боем. Таксама можна і ўзаемадзейнічаць з наваколлем. Напрыклад, можна падпаліць ворага альбо ж пульнуць у яго пацука. Апісанне ў сціме папярэджвае нас, што ў гульне прысутнічаюць сцэны гвалту, а таксама скрымеры. Дарэчы, у гульню ўжо зараз можна дадаць у віш-ліст па спасылкі ў апісанні. Звычайна хорары я не гуляю, калі толькі яны не беларускія, таму зараз будзем глядзець гэтае дэма.